Над восеньскім полем адзіная зорка то знікне, то зноў задрыжыць угары. Павеяла дымам вільготным і горкім з кастра, што, відаць, дагарэў без пары. Знаёмыя пахі сатлелай ігліцы я прагну в абветраным полі лаўлю. І мару, да вогнішча б мне прытуліцца, і скрынку б знайсці, я агонь распалю. Знайшоў з-пад прысыка, выграб жабрынку, дыханнем яе ў далонях сагрэў. Падкінуў ігліцы, і цераз хвілінку, як знічка, агеньчык дрыжаў і гарэў. Я кленчыў прад ім, нібы вогнепаклоннік, прасіў не патухнуць, а жыць і гарэць. Дрыжаў язычок, і зялёненькі конік да вогнішча выскачыў лапкі пагрэць. Агонь зашугаў, затрашчала ламачча, гарачыя іскры ляцелі да зор. У полі асеннім такая удача знайсці і раскласці з іскрынкі касцёр. Таму не было мне ў змроку трывожна, хоць нечыя крокі пачуў за спіной. Да вогнішча з поля прыйшоў падарожны, і мы гаварылі на мове родной. Ігліца трашчала, ламачча гарэла, асеннія ветры свісталі ў вушы. Мне рукі азяблыя полымя грэла, а роднае слова сагрэла душу.